Вітаю, гэта Тимофей і 67-й выпуск падкаста праз космас з аглядам навін. У гэтым выпуску пра новыя доказы існавання вадкай вады на Марсе, пра запланаваную гістарычную місію над полюсамі Зямлі, пра пачатак наступнага сонечнага цыклу, пастаянная рубрыка Starliner і пра цікавую традыцыю NASA. Марс калісьці быў вільготным, але зараз яго паверхня высохла. Яго бедная атмасфера змяшчае толькі малюсенькія сляды вадзянога пара, але новае даследаванне гаворыць, што на планеце дастаткова вадкай вады. На жаль, яна знаходзіцца на глыбіні некалькіх кіламетраў пад паверхняй па-за дасяжнасцю. Пытанне аб тым, што здарылася з вадой на Марсе, застаецца без адказу. Існуе мноства доказаў таго, што вадкая вада цякла па паверхні планеты, ствараючы рэчышчы і запаўняючы азёры. На чырвонай планеце нават маглі быць акіяны. Планета, верагодна, была цёплай і вільготнай прыкладна 3,8 мільярда гадоў таму. З часам яна страціла як сваю шчыльную атмасферу, так і ваду. Найбольш агульна прынятае тлумачэнне знікнення вады заключаецца ў тым, што магнітны шчыт планеты аслабеў, і сонечны вецер панёс большую частку вады ў космас. NASA завяршыла місію спускаемага апарата InSight больш за год таму, але атрыманыя ім дадзеныя, асабліва аб сейсмічнай актыўнасці на Марсе, могуць стаць лепшымі доказамі існавання вадкай вады на чырвонай планеце. InSight выконваў сваю місію на працягу 4 гадоў і ўзброены першым сейсмометрам, дастаўленым на чырвоную планету, выявіў 1319 марсатрусаў. Цяпер геафізікі з Інстытута акіянаграфіі выкарысталі гэтыя дадзеныя сейсмометра, каб выявіць ваду на планеце. Яны аб'ядналі розныя хуткасці зарэгістраваных марсатрусаў, калі марсатрусы адлюстроўваліся ад нетраў планеты ў матэматычную мадэль, якая апісвае фізіку розных тыпаў парод у кары і мантыі Марса. Гэта такі ж тып мадэлі, які сейсмолагі выкарыстоўваюць на Зямлі для вызначэння падземных водных плыняў і нафтавых месцазнаходжанняў. Вынікі былі неверагоднымі, паколькі дадзеныя паказалі, што многія з сейсмічных хваль прайшлі праз горныя пароды, насычаныя вадкай вадой. Праблема ў тым, што вада знаходзіцца вельмі глыбока. Дадзеныя сейсмометра паказваюць, што яна прысутнічае на глыбіні ад 11 да 20 кіламетраў. Такім чынам, нягледзячы на тое, што гэта лепшы доказ наяўнасці вадкай вады на Марсе, астранаўтам немэтазгодна да яе дабірацца. Каб праілюстраваць, чаму яна такая недасяжная, уявіце, што самая глыбокая свідравіна або скважына калі-небудзь выкапаная на Зямлі, гэта кольская звышглубокая свідравіна ў Расіі. Інжынеры ў Савецкам Саюзе патрацілі 20 гадоў на тое, каб выраць яму ў спробе дасягнуць мантыі Зямлі, але бурэнне прыйшлося перапыніць на глыбіні 12 кіламетраў, таму што тэмпература стала занадта высокай. Падаецца малаверагодным, што эквівалентнае свідраванне на Марсе можна будзе ажыццявіць бліжэйшым часам. Але нават калі чалавек пакуль не можа дабрацца да гэтай вады, мы можам разважаць аб яе ўплыве як на гісторыю Марса, так і на магчымасць існавання жыцця на чырвонай планеце. Бо там, дзе ёсць вада, можа быць і жыццё. Падземны рэзервуар з вадой на Марсе цалкам можа быць заселены, а магчыма і не. Жыццё на глыбіні 5 кіламетраў было выяўлена ў зямной кары. Ці магчыма тое ж самае на Марсе? Як і ў выпадку з вадой, адказ на гэтае пытанне пакуль недасягальны. SpaceX запусціць 4 чалавек у гістарычную місію Fram-2 над полюсамі Зямлі ў канцы 2024 года. Кампанія плануе ўвайсці ў гісторыю касмічных палётаў сёлета, запусціўшы першую пілатуемую місію па даследаванні палярных рэгіёнаў Зямлі. Гэты палёт з 4 людзьмі, аб якім SpaceX абвясціла 12 жніўня, называецца Fram-2, у гонар нарвежскага карабля, які здзейсніў піянерскія вандраванні ў Арктыку і Антарктыку ў перыяд з 1893 па 1912 год. Fram-2 будзе камандаваць Чун Ван, прадпрымальнік і авантурыст з Мальты. Ван мае намер выкарыстоўваць місію, каб падкрэсліць даследчы дух экіпажа, выклікаць пачуццё цікаўнасці ў шырокай грамадскасці і прадэманстраваць, як тэхналогіі могуць дапамагчы пашырыць межы даследаванняў Зямлі.
Да Ванана Фрам-2 далучыцца Яніку Мікельсен з Нарвегіі, які будзе камандзірам карабля, Эрік Філіпс з Аўстраліі, пілот карабля і немец Рабе Рога, спецыяліст па місіі. Усе чацвера пачаткоўцы ў касмічных палётах. Гэта будзе іх першы палёт у космас. Калі ўсё пойдзе па плане, Фрам-2 будзе запушчаны на ракеце Falcon 9 з касмічнага ўзбярэжжа Фларыды ў канцы гэтага года, даслаўшы квартэт на арбіту ў капсуле Crew Dragon. Касмічны карабель не будзе злучацца з міжнароднай касмічнай станцыяй, а замест гэтага будзе кружыць вакол зямлі ў адзіночку. На працягу 3 5-дзённай місіі экіпаж плануе назіраць за палярнымі рэгіёнамі зямлі праз купал Драган на вышыні ад 425 да 450 кіламетраў, выкарыстоўваючы веды касмічных фізікаў і грамадзянскіх навукоўцаў для вывучэння незвычайных светлавых выпраменьванняў, якія нагадваюць палярныя ззянні. Экіпаж Фрам-2 таксама будзе вывучаць, як касмічны палёт уплывае на арганізм чалавека. Па дадзеных SpaceX гэтая праца будзе ўключаць атрыманне першага ў гісторыі рэнтгенаўскага здымка чалавека ў космасе. Фрам-2 стане 6-й прыватнай місіяй SpaceX з астранаўтамі. Папярэднія місіі ўключаюць Inspiration 4, якая была запущена ў верасні 2021 года, Axiom 1, Axiom 2 і Axiom 3. Палёты, якія выконваюцца х'юстанскай кампаніяй Axiom Space, якія дастаўляюць людзей на МКС і назад. Гэта адбылося ў красавіку 22, траўні 23 і студзеня-лютага гэтага года адпаведна. І Polaris Dawn, яшчэ адзін пілатуемы апарат, запуск якога зараз запланаваны на 26 жніўня. Запуск Polaris Dawn некалькі разоў адкладаўся. Нагадаю, што Polaris Dawn – гэта першая з 3 запланаваных місій у рамках прыватнай праграмы Polaris. Усе 3 будуць фінансавацца і ўзначальвацца мільярдэрам-прадпрымальнікам у сферы тэхналогій Джарэтам Айзекманам. SpaceX таксама запусціла 9 місій астранаўтам на МКС для NASA, пачынаючы з выпрабавальнага палёта Дема-2 да арбітальнай лабараторыі ў 2020 годзе. Наступны сонечны цыкл пачаўся, але бягучы яшчэ не скончыўся. Да гэтага часу сонечны цыкл нумар 25 быў адным з самых моцных цыклаў за апошні час, стварыўшы некалькі масіўных груп сонечных плям. Бягучы вялікі рэгіён, звернуты да зямлі пад назвай 3780, зараз лёгка бачны ў акуляры для назірання за зацьменнем без павелічэння. Цыкл 25 пачаўся яшчэ ў 2019 годзе. Гэты 25-й сонечны цыкл уводзіў падручнікі гісторыі, бо ён набліжаецца да актыўнага максімуму ў 2025 годзе. Але нават нягледзячы на тое, што цыкл 25 скончыцца ў бягучым дзесяцігоддзі, ужо ёсць прыкметы таго, што цыкл 26 можа пачацца прама пад бурлівай сонечнай паверхняй. Новае даследаванне паказвае, што ключавыя індыкатары пачатку наступнага цыкла магчыма ўжо ёсць. Нумарацыя сонечнага цыклу ў адпаведнасці з бягучай канвенцыяй ідзе ад пачатку цыкла 1 у 1755 годзе. Мы ведаем, што новы сонечны цыкл афіцыйна пачаўся, калі сонечныя плямы з'яўляюцца на больш высокіх сонечных шыротах. Яны таксама звычайна маюць адваротную палярнасць у параўнанні з папярэднім цыклам. Затым яны апускаюцца каля сонечнага экватара па меры развіцця цыклу. Плямы двух цыклаў таксама могуць змешвацца па меры пачатку пераходу. Але сонца гэта нешта большае, чым здаецца на першы погляд. Як вялікі шар з вадароду і гелія, сонца не круціцца як адзіная цвёрдая маса. Замест гэтага яно круціцца хутчэй на экватары ў параўнанні з палюсамі. Навукоўцы могуць даследаваць унутраную частку сонца з дапамогай метаду, вядомага як сонечная геліясейсмалогія, якая вывучае сонечныя хвалі ў спробе змадэляваць унутраную частку. Паясы з хутчэйшым кручэннем здаюцца прадвеснікамі наступнага цыклу. Яны рухаюцца разам з бачнымі сонечнымі плямамі да сонечнага экватара па меры развіцця цыклу. Прыкмета 26-га цыклу складаецца ў тым, што кручэнне сонца паскараецца і зараз, відаць, выраўноўваецца, як гэта было ў пачатку 25-га цыклу. Аднак пройдзе яшчэ некалькі гадоў, перш чым мы зможам убачыць сонечныя плямы, якія адносяцца да новага цыкла. 25-й сонечны цыкл да гэтага часу быў надзвычай актыўным, нашмат перавышаючым чаканні. Гэта ідзе за гістарычным зацішшам, якое папярэднічала яму паміж цыкламі 24 і 25.
Сонечная бура ў траўні была пакуль самай уражлівай за ўвесь цыкл. Гэтая бура паслала палярныя ззянні ў шыроты далёка на поўдзень. Не стала выключэннем і Беларусь, дзе палярныя ззянні можна было назіраць нават у гарадах. Двое астранаўтаў Starliner ад Boeing могуць даведацца пра свой лёс на працягу наступных 2 тыдняў, але на дадзены момант NASA ўсё яшчэ не ведае, калі гэты дуэт вернецца дадому. Таму пакуль лепшыя і самыя яркія прадстаўнікі касмічнага агенцтва працуюць з інжынерамі Boeing, працягваючы ацэнку дадзеных наземных тэстаў сістэм Starliner, а ў гэты ж час экіпаж касмічнага карабля, астранаўты NASA Буч Уилмар і Суніта Уильямс пакуль застаюцца на борце міжнароднай касмічнай станцыі. А для тых, хто не слухаў папярэднія выпускі падкаста, нагадаю, што Буч Уилмар і Суніта Уильямс стартавалі на МКС на борце Starliner для правядзення лётных выпрабаванняў экіпажа касмічнага карабля 5 чэрвеня. Іх місія, якая складалася ў тым, каб завяршыць першы пілатуемы выпрабавальны палёт камерцыйнага пілатуемага карабля Boeing, першапачаткова павінна была падоўжыцца ўсяго на 10 дзён. Але зараз яе могуць падоўжыць да 8 месяцаў, што ставіць патэнцыйную дату вяртання на 2025 год. У апошнім абнаўленні 14 жніўня NASA напісала, што запросіць дадатковых экспертаў па рухавіках для далейшай ацэнкі праблем Starliner. Затрымка адпраўлення Starliner з касмічнай станцыі прымусіла NASA перанесці іншыя маючыя адбыцца палёты, прызначаныя для арбітальнай лабараторыі. Запуск Crew-9 кампаніі SpaceX першапачаткова запланаваны на гэты месяц, зараз пачнецца ў канцы верасня. А папаўняльны палёт SpaceX Cargo Dragon для NASA быў перанесены на сярэдзіну кастрычніка. Каб пазбегнуць затору касмічных караблёў, Starliner павінен адстыкавацца ад станцыі да прыбыцця Crew-9. І гэта адбудзецца незалежна ад таго, ці ёсць на борце каманда, ці не. У выпадку ці не, NASA гатова запусціць місію Crew-9 з 2 астранаўтамі на борце, у канчатковым выніку уключыўшы Уилмара і Уильямс у экспедыцыі 71 і 72 у якасці афіцыйных членаў экіпажа. У гэтым выпадку Starliner адстыкуецца ад касмічнай станцыі з пустой кабінай, выканае імпульс сходу з арбіты і вернецца ў атмасферу без экіпажа. 2 астранаўтам будуць прадстаўлены новыя месцы на борце Crew-9 Dragon, і яны вернуцца на зямлю пасля завяршэння місіі недзе ў лютым 2025 года. І гэта ўсе навіны за апошнія 2 тыдні. А ў гэтым выпуску падкаста у дадатак да блоку навін я вырашыў дадаць цікавы факт пра адну незвычайную традыцыю NASA. Дзякуй за прапанову Івану Клімчуку. Іван – прафесійны праграміст, які расказвае пра цікавыя факты са света інфармацыйных тэхналогій, пра мовы праграмавання і пра айцішныя прафесіі. Робіць гэта ён на Ютубе і ў сацыяльных сетках. Шукайце спасылкі ў апісанні падкаста. Як вы ведаеце, у космасе няма світанкаў і заходаў, і незразумела, калі дзень, а калі ноч. Таму цэнтр кіравання палётамі NASA будзе сваіх астранаўтаў спецыяльным гукавым ролікам, які выбіраецца з улікам экіпажа і місіі, якую ім у той дзень трэба будзе выконваць. Гэтая традыцыя пачалася яшчэ на світанку касмічнай эпохі ў 1965 годзе, падчас місіі Gemini-6. Экіпаж складаўся з 2 астранаўтаў Волтера Шыра і Томаса Стаффорда. Адміністратары NASA вырашылі зрабіць ім прыемны сюрпрыз і запрасілі папулярнага ў тыя гады спевака Джека Джонсона запісаць для іх песню. Гэта была кавер-версія папулярнага хіта з брадвейскага мюзікла «Hello, Dolly». Толькі словы былі пераробленыя, каб песня была пра астранаўтаў. Яе назвалі «Hello, Wally». Wally – гэта было мянушка Волтера Шыра. З таго часу традыцыя захавалася. Напрыклад, у 1975 годзе, калі адбылася знакамітая стыкоўка Саюза і Апалона, амерыканскім астранаўтам уключылі песню «Midnight in Moscow».
Часта ў выбары музыкі для ранішняга будзільніка удзельнічаюць сваякі і сябры экіпажа. Яны могуць падказаць тую ці іншую песню, якая мае асаблівае значэнне для якога-небудзь з астранаўтаў. А бывае, што яны не проста падказваюць, але і ўдзельнічаюць у стварэнні музыкі. Напрыклад, у 2005 годзе на борце Space Shuttle у космас лётаў японскі астранаўт Саіці Нагуці. І спецыяльна для яго ў адзін з дзён уключылі японскую песню ў выкананні дзіцячага хору, у якім удзельнічалі яго дзеці. Цікава, што гэта традыцыя менавіта для лятаючых апаратаў, а не для касмічнай станцыі. Таму ў 2011 годзе, калі праграма Space Shuttle была скончаная, гэтая традыцыя была пастаўлена на 9гадовую паўзу. Але зараз з запускамі экіпажа на борце карабля Dragon яна аднавілася. Вось такі цікавы факт. Напішыце, ці было б вам цікава паслухаць пра іншыя касмічныя факты ў наступных выпусках падкаста. Цяпер пагаворым аб падзеях наступных тыдняў. Як я ўжо казаў раней, 26 жніўня нас чакае запуск місіі Polaris Dawn з першым выхадам у адкрыты космас прыватнага астранаўта. Але, на жаль, магчымыя пераносы. Поўня упрыгожыць неба ў панядзелак 19 жніўня. У любую ноч з 18 па 20 жніўня не ўпусціце магчымасць палюбавацца цалкам асветленым месяцовым дыскам. На гэты раз гэта будзе суперпоўня. Суперпоўня адбываецца, калі месяц знаходзіцца бліжэй за ўсё да Зямлі. Сярэдняя адлегласць паміж месяцам і нашай планетай складае 384 400 кіламетраў. Але рэальная адлегласць змяняецца на працягу года. Чым бліжэй наш натуральны спадарожнік падыходзіць да Зямлі, тым большым і ярчэйшым ён выглядае на небе. Поўні, якія размешчаны бліжэй за ўсё да Зямлі, называюць суперпоўнямі. Падчас суперпоўні наш спадарожнік выглядае на 7% большым і на 16 ярчэйшым, чым звычайна. Дзякуй, што даслухалі да канца. Велізарная падзяка маім патронам. Раю далучыцца да касмічнай каманды падтрымкі і стаць спонсарам новых падарожжаў дазор. На гэтым тыдні я быў госцем у 42 падкаст, дзе мы пагутарылі пра тое, як зацікавіцца космасам, пра апошнія касмічныя навіны і падзеі і касмічныя даследаванні. Таму, калі ў вас ёсць час і жаданне, калі ласка, паслухайце гэты выпуск падкаста. Дзякуй, пачуемся праз 2 тыдні.